Прывітанне ўсім. Тыднёвы апдейт. Гэта прайшоў уже тыдзень і адзін дзень насамрэч, а не тыдзень. Просто учора не было ні сіл, ні настрою записваць. Вось пачну з плюсаў, якія я заўважыў. Учора я наведаў фізіятэрапеўта. Пірат. Учора я наведаў фізіятэрапеўта. Насамрэч фізіятэрапію трэба пачынаць пасля 4 тыдняў, як напісана ў памяці, але я вырашыў, што насамрэч мае сэнс схадзіць пракансультавацца агулам, што я магу рабіць, пакуль я чакаю пачатку фізіятэрапіі, што чакаць у будучыні і якія ўвогуле у мяне там ёсць абмежаванні, ці згодны ён, не згодны з тым, што напісаў хірург. Фізіятэрапеўт сказаў, што агулам ён звычайна згодны з тым, што пішуць хірургі, але калі там абмежаванні занадта вялікія, ён бывае там можа ім патэліць, спытаць, што як, чаму так адбылося. Вось, але пра мае ён сказаў, што агулам абмежаванне нармальнае, нічога там у іх звыш такога няма, то бок яны адносна лайтовыя. Вось, і што агулам там фізіятэрапію трэба пачынаць, як напісана ў памяці. Я яго спытаў, чаго мне ўвогуле чакаць па жыцці. У прынцыпе, адказ ягоны такі, што трэба выконваць усё тое, што напісана. Чакана. Пра роварны сезон і мотасезон, в прынцыпе, можна забыць, бо патрабуецца, каб можна было на іх ездзіць, мне трэба карыстацца грудзяў там нармальна, бо гэта трэба пхаць, цягаць тэрно там, і гэта ўжо толькі тады, калі можна актыўна нагружаць там адрамантаваную частку, і гэта будзе 3 месяцы пасля аперацыі, то бок гэта ўжо зіма, і сезон усё. Гэта, канешне, шкада, бо я спадзяваўся, што я такі ўсё, вылезу з гэтай фігні, буду ездзіць і ўсё такое. Не. Другое маё пытанне было, ці магу я хадзіць у трэнажорную залю, што я магу рабіць, якія практыкаванні. Кароткатэрмінова адказ даволі сумны, мне трэба рыхтавацца да таго, што я згублю, в прынцыпе, усё набранае, ці амаль усё, бо, вядома, што гэтую частку трэнаваць я, напрыклад, не магу, і яна ўжо атрафуецца, і гэта, дарэчы, заўважна, напрыклад, калі там паглядзець без адзення па трапецыях, правая трапецыя ў мяне ўжо заўважна менш. Вось. Можна трэнаваць левы бок, можна трэнаваць ногі, зноў жа, там, з абмежаваннямі, бо я магу, напрыклад, рабіць не ўсё, моўна кажучы, жым нагамі. Грудні як не задзейнічае, але я аднойчы нажымі нагамі пашкодзіў сабе плечо проста з-за агулам напружвання, і гэта таксама можа быць небяспечна. У выніку, што адбываецца? Нельга рабіць нічога, што прымушае мяне напружвацца усім верхам, і таму зноў жа нейкія складаныя рэчы рабіць нельга. Можна рабіць і ізаметрычныя нейкія практыкавання, нешта там на біцэпс, на плечы левай рукой, і на гэтым усё. І ногі. Ногі, ў прынцыпе, можна рабіць разгінанне ног і прысяданне з поясам, што, ў прынцыпе, адносна не кепска, але тут ёсць вельмі істотны момант. Ён мне даў дазвол на тое, каб схадзіць у трэнажорку, і я ўчора схадзіў. І, калі шчыра, гэта ўсё пакуль што выглядае, быццам бы гэта такая стадыя адмаўлення, што я вось буду хадзіць, і я там не згублю набранае. Не, я згублю. З гэтым зрабіць нічога немагчыма, гэта адбудзецца так ці інакш. Запаволіць можна, але агулам трэнажорка гэта больш для менталкі. І,
агулам тыпу трэба рухацца, то бок гэта ўжо будзе не мацоўня, гэта будзе фізкультурка нейкая. Вось, таму што адбылося? В прынцыпе, амаль што паўсюль напружваецца, калі даходзіш да нейкага там амаль што да адказу. То бок там ты ўжо пачынаеш напружвацца, неважна, гэта біцэпс, трыцэпс, ногі. Адзінае, напэўна, дзе з нагамі троху лепш, гэта якраз вось прысяданні з поясам, але я таксама не ўпэўнены. Ну і ў выніку я адчуў, што нешта я панапружыў, і гэта даволі небяспечна на дадзены момант, і трэба троху пачакаць. Што можна рабіць? Можна рабіць там шмат паўторку з невялікай вагай. Наколькі гэта дапаможа захаваць мяса, калі не рабіць у адказ, пытанне адкрытае. Вось. То бок гэта такія навіны па трэнажорцы, па тым, што можна рабіць. Ну, кардыо буду спрабаваць зноў жа там. Кардыо, якое мне падабаецца рабіць, грыбны трэнажор, ці вось гэтае там кросфітны, як он называецца, асалт-байк, напэўна, такі ровар, дзе яшчэ з рукамі. Вось іх рабіць, напэўна, будзе складана адной рукой, і там жа зноў жа трэба рухаць корпусам. Пакуль што я проста хожу па вуліцы, там нейкія крокі раблю, вось такое. Вось, гэта што тычыцца трэнажоркі. Што тычыцца таго, што мне можна рабіць, у прынцыпе, можна рабіць усё тое, што я рабіў раней, увесь гэты тыдзень. Я не ведаю, ці буду я выкладваць там нейкія апдейты, якія запісваў на другі, там на 4-й дні пасля аперацыі. Вось, але тады я ўжо рабіў тое ж самае. Гэта пасіўнае падыманне там, падыманне правай рукі наперад і ў бок. Там ёсць абмежаванне 45 градусаў на першыя 3 тыдні. Я не зусім спачатку зразумеў, што гэта абмежаванне там на 3 тыдні, а не на тыдзень і потым дадаваць на 5 градусаў. Не, гэта абмежаванне на 3 тыдні і 5 градусаў дадаваць пасля 3 тыдняў. Але з гэтага тыдня ўжо можна дадаваць разварот там, як знешні бок. То бок зараз у мяне абмежаванне было 0, то бок гэта выглядае як вось гэта 0, і тут можна дадаваць да 5 градусаў. Я не ведаю, ці гэта 5 градусаў ці не. Ну, прыблізна 5 градусаў, насамрэч. Я гэта ўсё там з ім парабіў. Тое, што я рабіў, таксама я адчуваў раней. Я адчуваю гэта ўсё не там, дзе апераваная частка, а вось якраз тут, дзе знаходзіцца там усе гэта вось маншэта плеча, там гэта цягліцы, якія разварочваюць. Яны таксама пачалі атрафіравацца, і таму, калі проста нават пасіўна, я іх не напружваю, я проста пхаю руку ў той бок і ўжо адчуваю там нейкую напружанне. Вось, але гэта трэба рабіць, і непрыемна, але трэба. Вось, акрамя гэтага я працягваю рабіць тую ж самую там разміначку, такую вось фізкультурку для лакця, бо зацікаю ўсё афігець як. То бок гэта проста там падніманне біцэпса, паразварочваць руку і яшчэ ў нахіленым там стане, проста калі нахіляешся наперад, рука вісіць і усім корпусам хістаешся, каб парухаць руку. Вось, гэта ўсё, што мне пакуль што дасяжна, і гэта будзе дасяжна бліжэйшыя некалькі тыдняў. Таму, ў прынцыпе, я апдейты, напэўна, запісваць і не буду, бо няма чаго. У любым выпадку я запісваю гэта ўсё як дзённік для сябе, ў першую чаргу, каб бачыць, што адбывалася. Магчыма, калі мне здымуць швы, нешта запішу, гэта адбудзецца праз тыдзень. Што па жыцці адбываецца цікавага з гэтым усім звязанага? Адчуваеш сябе вельмі небяспецы, калі выходзіш з дома, бо сёння мне трэба было сёння схадзіць у гандлёвік, то бок я там уварочваўся ад людзей, але зноў жа там вельмі абмежавана, як ты можаш уварочвацца, бо ўсё ж такі людзі там не глядзяць, а дзёргацца там неяк хуценька, я не магу так шпарка. На ровары мне там людзі ледзьве не збілі сёння, вельмі весела. Вось. Па болю звычайна днём больш-менш окей, з раніцы троху ёсць, але гэта, напэўна, з-за таго, што зацікае, бо я потым іду ў душ і там перад душам размінаюся троху, і рука вісіць, і яно праходзіць. Пад вечар, калі шчыра, дупа.
Так я бейсбол не прымаю, але спаць без яго я пакуль што не магу. Я учора вырашыў паспрабаваць паспаць без бейсболу. У выніку скончылася тым, што я прыняў і проста ляжаў, чакаў, пакуль перастане балець, бо пад вечар я не ведаю чаму. Напэўна, гэта агульная стомленасць, там ацёкі нейкія ці яшчэ што, але пад вечар боль кшталту 8 з 10, вот, літаральна перад сном. Ці хачу я яшчэ правяраць, перастала яно балець перад сном ці не? Не, бо зараз у мяне баліць. Пачакаю, напэўна, пакуль здымуць швы, там пагляджу. Але таксама прымаць бейсбол не хочацца, бо гэта апіоіды, і падсаджвацца на іх, каб потым яшчэ і з іх злазіць, ну, такое. Вось, напэўна, гэта ўсё. Як я ўжо сказаў, не ведаю, ці буду я записываць там апдейты, пакуль я пачну не пачну фізіятэрапію. З прыкольных момантаў можна хадзіць вось у такіх дурацкіх кашулях, і не так, каб мне падабаецца, але яны дурацкія, гэта прыкольна, а калі хтосьці будзе нешта казаць, ну, прабачце, гэта у іх я магу хаця б нармальна залазіць без болю, бо цішоткі апранаць, гэта таксама весела. І яшчэ завязваць шнуркі адной рукой таксама вельмі цікава. Цяпер, напэўна, сапраўды ўсё. І пабачымся, калі будзе нешта новае. Беражыце сябе, мацуйце звязкі, сачыце за тэхнікай у трэнажорнай зале, і всім пакеда.